Я хачу падвоіць спецыяльнасці на біялогію і хімію. Я не ведаю, ці зрабілі тое ж самае іншае, але судзячы, наколькі мы ўсе па-чартоўску аднолькавыя, я магу біцца аб заклад, што яны таксама абралі хімію. Наконт таго, чаму? Гэта глупства. Але мае бацькі выкарыстоўвалі хімію, каб зрабіць мяне і маіх сясцёр, так? Напэўна, я лічыла, што змагу лепш зразумець сябе, калі таксама вывучу яе. Я памятаю, як заўсёды захаплялася навукай, нават калі была маленькай дзяўчынай. Мы прасілі наборы па хіміі і кнігі аб жыцці Марыі Кюры. Але я ведаю, што гэта ўсё лухта. Я не была дзіцём, ніколі. У адзін дзень, такі як сёння, я проста вось так прачнулася ў пустым доме маіх стваральнікаў. Я здрыгануўся. Тое, што перажыла гэтая дзяўчына, было недаравальна.